Тэрапеўты не мусяць такога казаць. Кім вы сябе ўважаеце? Я ёсць я. Гэта доктар Віктор Блейн, ліцэнзаваны тэрапеўт з нулявым рэйтынгам, які з ягоных слоў пра тое, што яго кліенты не любяць чуць праўду. Слухайце, я не кажу, што я ў нечым лепшы за сваіх кліентаў. Але яны мусяць камусьці плаціць, каб іх праблемы слухалі. Таму яны плацяць мне, каб я слухаў іх праблемы. Вось такая матэматыка. Мы спыталі доктара Блейна, чаму ён настолькі супраць хлусні. Ягоны адказ быў: «Мая маці казала, што калі гаварыць толькі праўды, то не трэба нічога запамінаць. А яшчэ ў мяне ўстае, калі людзі плачуць». Я спрабавала быць добрай дачкой. Але і гэтага было замала. Я не разумею, як бацька можа біць дачку. Я разумею, як. Што? Вы раздражняеце мяне ў свае 20. Страшна падумаць, якой вы былі ў 6. Мы спыталі доктара Блейна, што ён адчувае, калі яго былыя кліенты называюць яго злым нарцысічным вар'ятам. Ён сказаў: «Я проста кажу праўду. Казаць праўду — вар'яцтва ў свеце поўным хлусні». Ведаеце, што не так? Моя маці, мой тата і мой хлопец усе кажуць, што я патлусцела. Усе трое? Так. Воу. Ясна. Значыць, з даных, што я маю, выглядае, што вы набіраеце вагу. Што халера з вамі не так? Вы мудзіла! Кліенты не любяць, калі я агучваю даныя. Але, трасца, лічбы не хлусяць. Калі мы спыталі доктара Блейна, чаму яго нулявы рэйтынг, калі лічбы не хлусяць, ён адказаў: «Лічбы не хлусяць, але хлусяць мае кліенты».